Натхняем беларусаў. У Расіі адбыўся схаваны дэфолт. Крэмль у пажарным парадку спісвае трыльёны даўгоў расійскім рэгіёнам. 56 з 89 рэгіёнаў РФ рэальныя банкруты. Кожны дзень яшчэ па некалькі мільярдаў даляраў згарае разам з нафтаперапрацоўчымі заводамі, Wildberries і Озонам. Украіна перамоўвае імперію, робіць парад дронаў і атрымлівае новыя мільярды еўрапейскай дапамогі. Беларусы адзначылі 35-й угодкі аднаўлення незалежнасці. Магчыма, наступнае вызваленне беларускіх палітвязняў будзе найбольшым за ўвесь час. Тройца добрых навінаў з Паўлам Северынцам. Падпісвайцеся на наш канал. Калі вы падпішыцеся проста падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. А Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна. Схаваны дэфолт у Расіі. Сітуацыя з фінансамі ў расійскіх рэгіёнах у жніўні абвалілася да стану глыбокага структурнага крызісу. Пакуль Масква выграбала з усіх кішэняў апошнія грошы на патрэбы аперацыі ва ўкраіне, суб'екты федэрацыі сутыкнуліся з абвалам даходаў і імклівым ростам выдаткаў. Сукупны дэфіцыт мясцовых бюджэтаў напрыканцы жніўня дасягнуў 3 трыльёнаў рублёў, а федэральнага 6,5 трыльёнаў. Каб стрымаць сітуацыю, урад Пуціна пайшоў на фактычнае спісанне і адтэрміноўку сотень мільярдаў рублёў рэгіянальных даўгоў. Эканамісты ў адзін голас вызначаюць гэта як схаваны дэфолт. Рэгіёны не ў стане выплочваць даўгі, бо вялікая частка іх мясцовых сродкаў ідзе на фінансаванне авантуры ва ўкраіне. У тым ліку на павелічэнне выплат за падпісанне кантрактаў з арміяй. Глыбіня бюджэтнага дэфіцыту велізарная. Паводле даных счётнай палаты РФ, дэфіцытнымі сталі бюджэты 56 суб'ектаў федэрацыі з 89. Для параўнання, у 2022 годзе дэфіцыт мелі толькі 6 расійскіх рэгіёнаў. Найбольш пацярпелі прамысловыя і сыравінныя рэгіёны. Кемераўская і Валагодская вобласці, Ханты-Мансійская аўтаномная вобласць, дзе прыбыткі прадпрыемстваў падаюць праз санкцыі і зніжэнне экспарту. У некаторых з іх дэфіцыт дасягае 30, а то і 50% ад уласных даходаў. Чаму ўзнік такі крызіс? Першае. Выдаткі на спецаперацыю ва ўкраіне і кантрактнікі. Рэгіёны вымушаныя аплачваць выплатамі са свайго кашалька разавыя бонусы за падпісанне ваенных кантрактаў. Сярэдні памер рэгіянальнай выплаты вырас да 1,8–1,9 мільёна рублёў за чалавека. Спецыяльныя выдаткі мясцовых бюджэтаў падскочылі больш, чым на 35% за год. Другое. Падзенне падаткаў на прыбытак. Падатак на прыбытак прадпрыемстваў, галоўная крыніца даходаў рэгіёнаў РФ, упаў амаль на 12%. Новыя падатковыя паступленні ідуць у асноўным у федэральны бюджэт. Трэцяе. Дарагія крэдыты. З-за высокай ключавой стаўкі Цэнтрабанка РФ абслугоўванне камерцыйных крэдытаў для рэгіёнаў вырасла больш, чым у 2 разы. Што ж азначае спісанне даўгоў і схаваны дэфолт? Зразумеўшы, што большасць абласцей проста не ў стане аддаць гэтыя грошы, урад і Пуцін запусцілі праграму спісання 2/3 запазычанасці па бюджэтных крэдытах, а выплату астатняй трэці адклалі да 2030 года. Каб не дапускаць афіцыйных банкрутстваў частак федэрацыі, Масква проста забывае пра даўгі. Ну добра, забылі. Але што цяпер з федэральным бюджэтам, у які больш ніколі не вернуць даўгоў? Суцэльная гіганцкая дзірка. Але нават тыя сродкі, якія рэгіёны эканомяць на спісаных даўгах, яны цяпер павінны накіроўваць усё адно альбо на выдаткі аперацыі ва ўкраіне, альбо на латанне жыллёва-камунальнай гаспадаркі. У выніку рэгіёны масава скарачаюць выдаткі на ахову здароўя, мясцовую эканоміку, транспарт, інфраструктуру. У некаторых абласцях ужо адключаюць вулічнае асвятленне дзеля эканоміі. Вы толькі ўдумайцеся, Расія эканоміць капейкі на вулічных ліхтарах, але кожную ноч выпускае боепрыпасаў на мільярды даляраў па ўкраінскіх мірных гарадах. Але Пуціну плеваць. Даёш да пабеднага канца. Бессэнсоўныя выбары ў Дзяржаўную Думу, на якіх цяпер абсалютна няма выбару, мабілізацыя, запланаваная на восень, ды яшчэ і планы новых аперацыяў супраць Украіны ды Еўропы звыш меры перанапружваюць паўдохлую расійскую эканоміку. Яшчэ і яшчэ мацней. Для Масквы тут жах без канца. Кожны дзень 2026 года набліжае катастрофу для Расіі. І крах Расіі не толькі непазбежны, але і неабходны. Пакаяння за злачынствы і страшныя пакуты суседніх народаў не будзе, пакуль Масква не апынецца, кажучы словамі Бібліі, у пылі і попеле. Расія ў дэфолце, Крэмль у ауце, Беларусь у плюсе.
Другая добрая навіна. Украіна нарошчвае сваю магутнасць і распраўляе крылы. Прасоўванне расійскага войска на фронте амаль спынілася па ўсіх накірунках. Крым у блакадзе дронаў. На Чорным і Азоўскім морах калапс лагістыкі расійскай арміі флоту. На Днепрапетроўшчыне Украіна разгортвае контрнаступ і адваёўвае населеныя пункты адзін за адным. Разгромлены порт Новороссийска. Гараць заводы абаронкі і НПЗ ў Татарстане, Пермі і Омску за тысячи кіламетраў ад лініі фронту. А 25 жніўня украінскімі дронамі быў паражаны і загарэўся Амурскі нафтагазахімічны завод. Уявіце сабе, это на мяжы з Кітаем у 6,5 тысячах кіламетраў ад Украіны. І ўражваюць нават не столькі карцінкі гіганцкіх пажараў. Уражвае бездапаможнасць расійскай супрацьпаветранай абароны. Захацелі украінцы спаліць Вайлдберріс – спалілі. Захацелі спаліць НПЗ – любыя – спалілі. Выбіваюць дронамі расійскіх жаўнераў у кілзоне, быццам у кампутаровай гульні. Пуцін і расійская армія не могуць абараніць практычна нічога. Вось чаму у Расіі простыя людзі перастаюць давяраць Пуціну. І перад выбарамі ў Дзярждуму набірае моц ідэя татальнага байкоту. Тыя, у каго хоць нешта засталося ў галаве, проста не пойдуць галасаваць за чарговую мясарубку. Усё больш расійскіх лідараў думак называе Украіну капканам і смяротнай пасткай для Расіі. А тым часам 24 жніўня Еўракамісія зацвердзіла новы транш дапамогі ўкраіну памеры 6 мільярдаў еўра. Гэтыя сродкі прызначаныя на закупку сістэм супрацьпаветранай абароны, ракет, радараў і амуніцыі. За травень-чэрвень 2026 года еўрапейскія інстытуты ўжо выдзелілі ўкраіне каля 11 мільярдаў еўра, з якіх 6,7 пайшлі на фінансава-гуманітарныя патрэбы і бюджэтную падтрымку, а 4,3 мільярда еўра на дапамогу арміі. Нарвегія пасля перамоваў з Уладзімірам Зеленскім выдзеліла ўкраіне яшчэ каля 9 мільярдаў долараў США, прыблізна 85 мільярдаў нарвежскіх крон. Каб павіншаваць Украіну з днём незалежнасці, у Кіеў 23-24 жніўня дэманстратыўна прыехалі еўрапейскія лідары. Прэм'ер Великабрытаніі Энді Бёрнэм, старшыня Еўрапейскага савету Антоніо Кошта, прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, прэзідэнт Малдовы Майя Санду, кіраўнікі Фінляндыі, Даніі, Нарвегіі, Латвіі, Эстоніі ды іншых краінаў. А 24 жніўня, у сам дзень незалежнасці Украіны, у Кіеве прайшоў грандыёзны парад дронаў і робатаў. Замест стандартнага ваеннага параду, дзе чаканіць крок тысячы салдатаў па цэнтральных вуліцах Кіева, у тым ліку ўздоўж Храшчатыку праехалі калоны аўтаномных і дыстанцыйна кіраваных робатаў. Сродкі былі распрацаваныя пераважна кластарамі Defense Tech інавацый. Галоўная мэта такога параду – паказаць і свету, і самой Украіне, што цяпер на фронте замест людзей на першую лінію на перадавую выходзяць тэхналагічныя беспілотныя сістэмы. Вось уявіце, Расія кідае сваіх грамадзянаў у мясныя штурмы, а Украіна ашчаджае людзей і насамрэч пераводзіць змаганне ў плашчыню тэхналогію, дзе Расія прайграе. Думаю, ад карцінкі на Храшчатыку у крамлёўскіх вар'ятаў прабраў мароз па скуры. Это ўжо не фантастычныя галівудскія баевікі. Гэта рэальнасць. Украіна ў прарыве, Пуцін на зрыве, Беларусь у плюсе. Нарэшце, трэцяя добрая навіна. Спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі Джон Коул у інтэрв'ю Нью-Йорк Таймс паведаміў, што рыхтуецца вызваленне новай буйной партыі беларускіх палітычных вязняў. Тое, што навіна агучваецца ў адной з самых уплывовых газетаў свету, падкрэслівае: дамова дасягнутая. Цяпер Трамп і Лукашенка толькі выбіраюць час. Апошні раз маштабнае вызваленне палітвязняў адбывалася 19 сакавіка сёлета. На волю выйшла 250 чалавек. Прычым з іх большасць засталася ў Беларусі, а не была дэпартаваная за мяжу, як у папярэднія разы. І трэба заўважыць, што з кожным разам колькасць вызваленых расла ў прагрэсіі блізкай да геаметрычнай. Вось паглядзіце, першая партыя з Сергеем Ціхановскім 21 чалавек. Это яшчэ ліпень 25 года. Другая з Дашкевічам, Дзядком і Вінаградавым у верасні 25 года 52 чалавекі. Трэцяя з Беляцкім, Калеснікавай і Бабарыкам, у якой таксама быў і я, 13 снежня 2025 года 123 чалавекі. Сакавік 2026 – 250. Калі браць тую ж матэматычную логіку, цяпер маюць вызваліць больш за 500 чалавек. Альбо ў рамках вялікай здзелкі нават усіх.
Паводле дадзеных праваабаронцаў, на гэты момант колькасць зафіксаваных палітычных вязняў за кратамі згодна з рознымі ацэнкамі складае ад 800 ды і больш як 1000 чалавек. Коул неаднаразова падкрэсліваў, ягоная мэта вызваленне ўсіх беларускіх палітычных вязняў. Калі для Лукашэнкі выгадней за ўсё вызваліць палітвязняў да 17 верасня, так званага дня народнага адзінства. Тут можна спекуляваць на теме адзінага народа пад ягонай уладай і паказваць, што гэта выключна ягонае Лукашэнкі рашэнне, а не ціск ці здзелка з ЗША. Да таго ж пажадана мець адчыненыя дзверы у выпадку перамоваў з Амерыкай, калі Пуцін пасля выбараў у Дзярждуму 18-20 верасня абвесціць мабілізацыю і паспрабуе ударыць па Украіне праз Беларусь. А вось для Трампа важна атрымаць добрыя навіны напярэдадні прамежкавых выбараў у Кангрэс. Яны пройдуць 3 лістапада. То бок арыентавана ў верасні-кастрычніку. Прычым, чым бліжэй да даты выбараў, тым лепш. Пасля гэтых выбараў Трамп можа сутыкнуцца з блакаваннем сваіх ініцыятываў у палаце прадстаўнікоў і нават спробы імпічменту. Таму стаўкі для яго высокія, як ніколі. Такім чынам, найбольш верагодны прагноз вызвалення адбудзецца ў прамежку паміж 10 верасня і 30 кастрычніка. Чакаем нашых вязняў на волі, каб добрых навінаў было яшчэ болей. 25 жніўня беларусы вольнага свету адзначылі 35-ю гадавіну незалежнасці Беларусі. 25 жніўня 1991 года пасля правалу ГКЧП Верхоўны Савет Беларусі прагаласаваў за незалежнасць. У Варшаве і Беластоку прайшлі сустрэчы з удзелам дэпутатаў незалежнасці Зенона Пазняка і Лявона Баршчэўскага. А ў Вільні адбылося аж 3 імпрэзы. Канцэрт у Доме нацыянальных супольнасцяў, сустрэча з Анатолем Лебедзькам, яшчэ адным дэпутатам незалежнасці, а таксама чальцамі літоўскага сейму ў офісе еўрадэпутатаў і вечарына ў Беларускім доме, дзе выступілі Сергей Навумчык, яшчэ адзін дэпутат незалежнасці па відэа, лідар праваслаўных беларусаў айцец Георгій Рой, старшыня Асацыяцыі беларускіх бацькоў Літвы Вадзімір Заранкін, кіраўніца беларускага дому Людвіка Кардзіс, а таксама дэпутаты Менскага гарадскога савету 1990-х. З Днём незалежнасці, беларусы! Дзякуй усім, хто быў. Рыхтуемся вяртацца ў Беларусь з перамогай, каб аднаўляць незалежнасць. Як сведчылі усе, хто выступаў, гэта можа адбыцца абсалютна нечакана. Такім чынам заканчваецца добрае лета і наперадзе навальнічная восень. Магчыма, гэтая восень прынясе свабоду Беларусі, а можа быць, ляжа крыжам на нашыя плечы. Але трэба памятаць, Бог не дае выпрабавання звыш сілаў. За крыжам абавязкова ідзе ў васкрасенне. Рыхтую сустрэчы ў Варшаве, прэзентацыі кнігаў і аднаўленне суполак беларускай хрысціянскай дэмакратыі па буйных гарадах Беларусі, дзе ёсць беларусы. Люблін, Лодзь, Кракаў, Катавіцы, Вроцлаў, Познань, Шчэцын, Гданьск, Торунь. У верасні-кастрычніку будзе цэлая хваля сустрэчаў. Сачыце за навінамі і абавязкова прыходзьце. Далучайцеся да беларускай хрысціянскай дэмакратыі, падпісвайцеся на мае сацыяльныя сеткі. У апісанні пад відэа ёсць спасылкі на мой Facebook, Telegram, Instagram і Threads, а таксама, канешне, на наш YouTube-канал. Зробім добрыя навіны для Беларусі разам. Верым, можам, пераможам!